Абвестка. Продаецца кватэра. Утульная, хрушч, у цэнтры. 2 пакоі, асобныя. Вокна выходзяць у парк. Капрамонт, шклапакеты, санвузел сумесны, цэннік звышгуманны. І поруч пошта, садок і ламбард. Хто тут жыў? Ён, яна, 2 дзетак, кудлаты сабака. Пачыналі ўдвох, но скончылі вось у 5. Ён быў муляр удзень, пацькоў рукі, а ўвечары вершы пісаў небарака. Мог да ночы. Яна ж працавала ў садку, што насупраць. Такое жыццё. І былі даспадобы доўгія сюжэтныя вершыкі. Ён любіў паспяваць башлачова, дыцое на кухні ціхутка. Перад сном ёй падшыпваў лаўца і забіць перасмешніка. Зрэдку штосьці сваё. Ды яна адключалася хутка. Што яшчэ распавесці? Цікавіць прычыны продажу? Ну, якія? Знайшла яна іншага. Кажуць, сантэхніка. Покуль першы быў на заробках, ці ў горках, ці тое ў валожыне, прыязджае сюрпрыз. У 6 у хрушчоўцы цесненька. Прадаецца кватэра. Хрушчоўка. У цэнтры. Утульная. Капрамонт, шклапакеты. Словам, хутчэй званіце. Дзе той муляр-паэт, цікавіць цяпер катурыцца, узяў сабаку кудлатага. Кажуць, з'ехаў у Піцер.